У новых эпідэміялагічных умовах наша каманда, як і большасць беларусаў, трымае сацыяльную дыстанцыю і выкарыстоўвае сродкі індывідуальнай абароны. Але мы паважаем жаданне многіх грамадзянаў сысці на самаізаляцыю, таму большасць нашых інтэрв'ю цяпер будзем пісаць дыстанцыйна. До COVID-19 Вероніка працавала аніматаркай, была аформленая як ІП і сплачвала падаткі. І літаральна ў адзін момант засталася без замоваў, а значыць і без заробку. Рэзка за тыдзень просто усе адмовіліся і сказалі, што мы будзем святкаваць самі дні народзінаў. Трэба карміць дзяцей і аплачваць арэндную кватэру. Вероніка хутка зразумела, што ўсё гэта надоўга, дастала свой педагагічны дыплом і пачала шукаць працу ў дзіцячых дамах і інтэрнатах. І вось калі знайшла, хоць і са значна меншым заробкам, зноў умяшаўся каранавірус і каранцін. Праз каранцін яны часова прыпынілі тое, што яны бяруць іншых на працу. Яны сказалі, пачакайце, калі ласка. Яны мне далі накіраванне на медагляд, я яго прыйшла, але зараз у іх такі форс-мажор, і гэта ўжо не дзейнічае. Жанчына пачала зноў хадзіць у сумоўі, але вакансіі хутка знікаюць. Арэндадаўца знізіць плату за кватэру адмовіўся. Скарбонкі, у якую параіў залезці кіранню краіны, у Веранікі няма. Дзяржава пра падтрыманне іпэшнікаў, якія ў момант сталі беспрацоўнымі, не надта турбуецца. Я не бачу яе, не адчуваю і нават не ўяўляю сабе, як гэта. Тым часам Нямецчына, напрыклад, аператыўна паставіла аплату падаткаў на паўзу і дапамагла прадпрымальнікам грашыма. Максім музыка. Ён трымае ў Берліне ўласную музычную студыю. Ён мае часовы від на жыхарства, але пра яго таксама не забыліся. Буквально на следующий день мне на счет студии пришли 14 тысяч евро, которые помогут на 2 месяца выкрутиться из операционных расходов. Каб атрымаць грошы, дастаткова зарэгістравацца на адмысловым сайце, стаць у чаргу і пакінуць рэквізіты кампаніі. Для нашага чалавека такая дапамога вялікая нечаканка. Таму спачатку Максім ні на што і не спадзяваўся і разлічваў толькі на сябе. У меня были какие-то небольшие накопления, но их хватило бы буквально на полмесяца оплаты каких-то операционных расходов. И я планировал брать кредит и еще продавать ваучеры. Продаж кліентаў ваучераў заняткаў студіі наперад таксама дазволіў забраць за дзень каля 2000 еўраў. Польшча сваім грамадзянам выплачвае дапамогу за прастой на працы, падтрымлівае самазанятых, адклала выплаты банкам і страхавым, а бізнесу прапанавала даць пазыкі. Ад тэрміноўкі па крэдыту ўвялі і ў Расіі. Бізнес падтрымалі ільготнымі крэдытамі. Працоўным паабяцалі захаваць заробкі, а бацькам малых дзяцей і пенсіянерам абяцаюць даплаты. Нават невялікая Літва сваім грамадзянам гарантуе мінімальны заробак, падтрыманне самазанятых і падатковыя канікулы. На што можа разлічыць беларус, губляючы працу? ІПэшнік на магчымую растэрміноўку і адтэрміноўку падаткаў, арэндныя канікулы, беспрацоўны на 54 рублі дапамогі або на падвышаныя тарыфы ЖКГ для дармаедаў, калі не стане на ўлік. І гэта ўсё. Владзімір ужо 15 гадоў жыве ў ЗША. Сам працуе на заводзе, а жонка зарабляла ультрагукавой дыягностікай. За каранціну жанчына засталася без працы. І дзяржава аўтаматычна, без бюракратызму пералічыла ім на картку $1200 на дарослага и 500 на дитя. Здесь другое отношение к государству в смысле того, что государство должно это давать. Во-первых, государство мне дает раз в год tax refund, это налоговый возврат. То есть у меня вот на ребенка, я не буду говорить сколько, но поверьте, этого достаточно, чтобы съездить всей семьей в отпуск на несколько недель. А то, что сейчас случилось, вот мне приятно посмотреть. Паводле мясцовых бераг, гэта невялікія грошы, якіх сям'і хопіць на пару тыдняў. Застацца без працы дадоўга тут таксама ніхто не можа себе дазволіць. За месяц у сям'і абавязковых выдаткаў набегае на 5-6 тысяч долларов. Это аренда дома, в нашем случае, у кого-то квартиры. Это платежи за 2 машины, платежи банку и страховка. Это садик, это продленка в школе. И это, скажем, телефон, свет, газ, ерунда, вода, вот такое. Дапамога беспрацоўнаму тут $500 на тыдзень. Да верасня жонку Владзіміра цалкам зможа перасидзець каранавірус з дзецьмі дома. Мужавага заробку на гэта хопіць. А найлепшае, чаго можа спадзявацца беларус, што пасля таго, як ён самастойна выкруціцца, яму не давядзецца плаціць штрафу або дадатковага падатку. Люди настолько устали бояться, что, естественно, надо сходить и погулять. Люди хочуць жыць не горай за работнікаў ідэалагічнага фронту, чыноўнікаў, милиционеров. Неужели нужно ждать трагедии для того, чтобы мы начали действовать?
Пандемія цягнецца 2 месяцы, і людзі ўжо гадаюць, якім жа будзе жыццё пасля яе. Ёсць версія, што ўсе мы зробімся дабрэйшыя і, верагодна, збеднеем. Кітай за першыя 3 месяцы года згубіў праз пандэмію 6,8% ВУП. Аднак гэта не спыніла кітайцаў пасля зняцця каранціну адразу ж кінуцца траціць грошы. В Гуанчжоу открыли магазин Гермес, кожаные изделия, кошельки и так далее. У них за день выручка чуть меньше $3 миллионов. Люди настолько устали бояться, что, естественно, надо сходить и погулять. Пасля пандэміі адкладзены попыт спрацуе ў Беларусі. Продажы ў крамах спачатку заўважна вырастуць, а потым мы узгадаем, што трэба эканоміць. Дарэчы, падчас падзення рубля добра скаканулі продажы смартфонаў, таблетаў і ноутбукаў. У тэлевізары і лядонню ўжо ніхто не ўкладаецца. А вось зніжак пасля пандэміі будзе менш. Средняя глубина скидок в 2 раза ниже, чем год назад. Абсолютно на всех рынках, которые восстанавливаются после пандемии. Или в которых хотя бы наметилась какая-то вот тенденция восстановления. У Еўропе звыклыя да 60% распродажаў цяпер не знайсці зніжак вышэйшых за 30%. У нас будуць удвая меншыя. Затое бум на дастаўку можа падштурхнуць яе далейшае развіццё. По странам Балтии, по Польше мы видим, что бумит доставка, не доставка еды. Бумят онлайн-заказы с возможностью их забрать из какого-то места. Это может быть почтомат, это может быть возможность забрать прямо из торгового зала. Когда ты приехал, забрал готовый пакет из камеры хранения. Пакупнікі сталага веку актыўней пачнуць карыстацца онлайн-замовамі. А вось падарожжаў пакуль не будзе. Свае межы для іншаземцаў краіны не будуць адкрываць да апошняга. Аптымісты кажуць, што да восені, а пессимисты, что до наступного лета. То, что мы видим от наших поставщиков, это внутреннее заявление руководства Люфтганза о том, что концерн Люфтганза стоит до октября месяца включительно. То есть не летает. Если они собираются стоять полгода, значит, они знают что-то больше. Афіцыйна аб гэтым не заяўляюць, каб не пачаўся вал вяртання грошай за квіткі. Іх, дарэчы, працягваюць прадаваць шмат якія авіякампаніі, але набываць нешта дужа рызыкоўна. Нават калі пералёты дазволяць, эксперт лічыць, што першым адновіцца унутраны турызм. Яго дзяржавам прасцей датаваць. Если действительно будут стоять на земле полгода, к чему это приведет? Это приведет к тому, что лоукостеры, кроме Ранейра и, возможно, Визейра, другие лоукостеры просто уйдут с рынка. Они убыточные, и у них нету подушки безопасности, чтобы просидеть столько на земле. Один дзень стаянкі ў аэрапорце каштуе авіякампаніям ад 100 до 1000 еўро за самалёт. Мінімум палова авіякампаній збанкрутуе. Астатнія будуць праз падвышэнне коштаў кампенсоўваць свае страты. Лётаць стане дорага. Авіаэксперты прагназуюць, што галіна не хутка ашыняе пасля крызісу. Возвращение на показания 2018 года только в 2023 году. То есть минимум 3-4 года займет восстановление. Сярод прыемных наступстваў пандэміі можна адзначыць штуршок да мадэрнізацыі медыцыны. Яна і так не ў благім стане, але падтрыманне еўразвязу нам не лішняе. Мы увидели и слабые места в нашем здравоохранении. Правительству я поручил, чтобы все деньги, которые мы получим от МВФ, Всемирного банка, Европейского банка реконструкции и развития, пошли на здравоохранение. Нарэшце вылезлі ў свет усе праблемы адукацыі. Хутка зарыентаваліся з дыстанцыйным навучаннем прыватныя цэнтры, крыху павольней, але перабудаваліся універсітэты, а вось школа не цягне новых тэхналогіяў. Государственная система образования, именно общего среднего, она абсолютно никак не изменится, потому что она неповоротлива, и у нее нет возможности и ресурсов меняться. Благодаря тому, что все, что должны были сделать, не сделали. З 2011 года дзяржава фінансавала некалькі праграмаў развіцця электроннай адукацыі, але вынік блізкі да нуля. Цяперашні калапс паштурхне прыватных распрацоўнікаў узяцца за стварэнне электроннага варыянту школьнай праграмы, а бацькоў шукаць прагрэсіўныя формы навучання. Ёсць пытанні і да уступнай кампаніі. Есть в этом году угроза вступительной кампании, срыва, переноса, трансформации. То есть они 100% будут что-то менять, и у них на самом деле есть возможность наконец-таки добиться того, чтобы система электронного зачисления наконец-таки в Беларуси заработала. Наўрад ці мы пабачым яе ў гэтым годзе, але будзем спадзявацца, што крызіс – гэта напраўду час развіцця. Новая нармальнасць. Гэтак цяпер называюць жыццё пасля пандэміі. Пабачым, якой яна будзе. На рынку працы, як і на кожным іншым, ёсць танны тавар, который усе прапануюць, у которага многа прадаўцоў. Ёсць тавар рэдкі, дарагі, у которага прадаўцоў мала,
А патрэбны ён шмат каму. Але ж тое ў кніжках, тэарэтычна. А ў жыцці адначасова і беспрацоўе, і дэфіцыт работнікаў. Пра такое хіба што ў рубрыцы «Шалёныя грошы» гаварыць. Вось і пагаворым. Напрыклад, міграцыя. Прычына яе ўвесь час была ў тым, што замежныя працадаўцы нашым людзям за іх здольнасці прапаноўвалі большыя грошы і магчымасці, чым тутэйшыя. І такіх работнікаў было 450 тысяч. Трэба разумець, што гэта сярэднегадавыя работнікі. Бо пажыццёвага найму са страхаваннем і сацыяльнымі гарантыямі ніхто даваць не кідаўся. Людзі насіліся туды-сюды, і ў выніку 1600 чалавек на наш рынок не ціснулі. Былі занятыя. Незанятых, которых жыццё дакаціла да нашай, так бы мовіць, біржы працы, у 10 разоў меней. Гэтыя няшчасныя і нікому не патрэбныя бедакі лікам ажно 10 тысяч чалавек атрымлівалі гэтак званую дапамогу па беспрацоўі і разам з ёй пэўныя абавязкі. Перабіваюцца неяк і сваім існаваннем даюць работу мноству дробных чыноўнікаў. Перавучыць іх і прыстроіць дзяржава спрабуе, але атрымліваецца слаба. Калі ж зірнуць на заклікі, што распаўсюджваюцца ў сродках масавай інфармацыі на афіцыйных сайтах прадпрыемстваў, то работадаўцам работнікі патрэбныя і сёння. І заўважце, прыкладна разоў у 5 больш за колькасць афіцыйна зарэгістраваных беспрацоўных, прыкладна 52 тысячы. Ды спецыяльнасці такія салідныя: шафёры, электрыкі, зваршчыкі, трактарысты, даяркі, швачкі, кухаркі. Пустуюць такія месцы, не запаўняюцца вакансіі, бо нічога хорошага не абяцаюць. Але ж людзі хочуць жыць не горай за работнікаў ідэалагічнага фронту, чыноўнікаў, міліцыянераў, мінчан і госцяў сталіцы. Мадальнай летась была заработная плата прыкладна ў 560 рублёў. А сацыёлагам вядома, што нармальнай, прымальнай для сябе людзі лічаць звычайна заработную плату разы ў 2 большую за мадальную. А з улікам неабходнага часам пераезду, цяжкіх умоў працы і фактычнай, а не выдуманай прэстыжнасці дэфіцытных прафесій, то я б сказаў, трэба і ўтрая болей. Таму, калі ўбачыце дзе-небудзь паблізу аб'яву, што патрабуецца работнік ды на добрую работу ды заплатай, як на сённяшні дзень 1002 рублёў і паболей, то пастаўцеся да яе ўважліва. Можа, яна вам спатрэбіцца калі. Але ж наўрад ці ўбачыце. Жыхары Аксакаўшчыны, якая вядомая рэспубліканскай лікарні, пішуць паўсюдна, што ў іх вельмі небяспечная дарога, а іх нібыта і не чуюць. Создаются аварийные ситуации. Мне для того, чтобы заехать в гараж, мне надо выезжать на встречную полосу. Видите, да, выезжать вот туда, к этому столбу, чтобы заехать в гараж. А, это нормально? Я вожу врачей. А чыноўнікі адказваюць, не та інтэнсіўнасць руху, каб пашыраць дарожнае палатно. А пешаходаў недастаткова, каб у пасёлку медыкаў мець тратуары. Таму хадзіць тысячы жыхароў пасёлку мусіць па вось такой дарозе. Если эта машина въедет колесом, то это еще, наверное, полбеды. А если упаси бог человек, ребенок колесом, и, это просто трагедия. Неужели нужно ждать трагедии для того, чтобы мы начали действовать? Падчас дажджоў дарога заўсёды затопленая, але ўпарадковаць яе не плануюць, а збіраюцца пусціць тут яшчэ і аўтобус. Ён пасёлку патрэбны. Аднак жыхары баяцца яго руху па вузкай дарозе, на якой няма ходнікаў. Яны лічаць, што было б зручней, каб транспарт спынялся і разварочваўся на пачатку пасёлку. Але чыноўнікам зручней зарабіць разваротнае кольцо ў канцы пасёлку. Менш выдаткаў. Власти выбрали вот эту стоянку для разворотного кольца. Это стоянка действующая, которая относится к общежитию. Старажылы згадваюць, што пакуль пасёлак заставаўся на балансе рэспубліканскай лікарні медычнай рэабілітацыі, ён быў дагледжаны. А уже когда передали ЖКХ, вот все так и пошло у нас, поехало. Где-то понятно, что где-то какие-то порывы бывают, там все раскопают, устранят. Тогда же заделаете вы, как оно и было, асфальт, и тоже восстановите. Дорожки эти, пешеходные, все. Вось прыклад добраўпарадкавання. Мясцовыя ўжо і забыліся, калі на гэтым месцы мянялі цепласеткі. Тады працаўнікі знялі асфальт, выканалі працы і аднаўляць нічога не сталі. Я вообще хочу подчеркнуть, что поселку-то много-много лет, с 70-х годов, поэтому вот за это время тут, в принципе, никто никогда никаких ремонтных работ не производил нигде, кроме вот кусочек дороги, видите, возле этого дома. З адказу райвыканкаму вынікае, што ў Менскім раёне 192 кіламетры дарог у аварыйным стане. Грошы пойдуць на іх.
З 2017 до 2020 года на ремонт і рэканструкцыю ўсіх мясцовых дарог Беларусі павінны выдаткаваць 1 мільярд 400 мільёнаў рублёў. Толькі на дарогі Менскай вобласці штогод ідзе па 100 мільёнаў. Плён такіх выдаткаў, правда, не ўсім заўважны. У нас улица Славянская является вообще центральной улицей нашего поселка. И в 90-х годах она была заасфальтирована полностью. То есть это была шикарная дорога. Вот. За 30 лет, вот сколько прошло, дорога не видела никакого ремонта. Ни ямочного, ни текущего. Абсолютно. Гэта дарога ў вёсы Серафімова, каля Міхановічаў. 30 гадоў яна разбураецца. Яшчэ перыядычныя ремонтныя працы, падчас якіх яе перакопвалі, зруйнавалі дарогу канчаткова. У 2019 годзе адмысловая камісія абследавала асфальт і пацвердзіла, што тут патрэбны бягучы ремонт. Але ў план ремонту на 2020 год дарога не трапіла. На некоторых улицах жители объединились и смогли подсыпать дорогу и таким образом ее улучшить. Но, к примеру, на моей улице живут пенсионеры, и это очень дорого. 200-300 долараў на дарогу выдаткаваць можа не кожны пенсіянер. І мясцовыя жыхары турбуюцца, ці не прыляцяць яны з ремонтам чарговы раз і ў наступным годзе. Раз в год здесь по поселку проезжает грейдер. Притом и по так называемой вот нашей асфальтированной дороге, и по всем уже внутрипоселковым улицам. Но пользы от этого грейдера никакой. Добрая дарога дазволіла пусціць праз вёску аўтобус, які пакуль вымушаны аб'язджаць Серафімова збоч, дарогаю, што вядзе на Никитинский кар'ер. Когда наши дети возвращаются со школы, они вот остановка, они, получается, переходят и идут по не предназначенной для этого обочине, которой в принципе нету. Зимой нету освещения, можете обратить внимание. Тут няспынна ездзяць цяжкія самазвалы. Хадзіць уздоўж дарогі проста небяспечна, і серафімаўцы турбуюцца за дзяцей. Каб такую праблему можна было вырашыць сваімі сіламі, дык вырашылі б. Але варыянтаў людзей не шмат. Каб цябе заўважылі і дапамаглі, застаецца працягваць пісаць лісты, скаргі ды звароты і спадзявацца, што іх пачуюць.